Добрага ранку, сябры! Самая цудоўная раніца пачынаецца. На вуліцы вясна і сонейка. Мы настроены на самы цудоўны лад. І нам вельмі хочацца перадаць свой цудоўны настрой усім гледачам Добраранка. Так. Прывітанне ўсім. Варачка, добрага ранку. Салют, Вара, які прыгожы ў цябе капялюш. Ты ў ім быццам маленькая сонейка. А я думала, вы скажете, что я на маленькага дамавічка падобная. На дамавічка? Тады на самага прыгожага і вясёлага. І я вельмі хачу сябраваць з такім дамавічком. Я хочу сябраваць з вами. Вара, а ты чаму ў дамавікі запісалася? Няўжо табе хочацца хавацца ад нас, а потым непрыкметна выходзіць і ўсе рэчы па сваіх месцах раскладваць? Ну, хавацца я не хочу, а парадак навяду з задавальненнем. Толькі адна умова. Якая? Усе рэчы па сваіх месцах мы разам раскладваць будзем. Разам? Ой, у мяне часу няма. Мне яшчэ пошту трэба праверыць. Кожны дзень у Добраранак лісты прыходзяць. А мне трэба прычоску паправіць, ды рюкзак да школы падрыхтаваць. Вы вельмі занятыя. А як вам такі варыянт? Спачатку мы пабудзем дамавічкамі і зробім парадак у пакойчыку. А пасля? А пасля адпачнём і праверым пошту Добраранка. Добра, а наадварот нельга спачатку адпачываць, а пасля парадак рабіць. Ну, гэта не па правілах дамавічкоў. Я згаджуся. І толькі таму, што мне вельмі захацелася пабыць у ролі дамавічка. І я таксама. Але давайце па правілах Добраранка спачатку паглядзім мультфільм. З задавальненнем. Усе гатовыя да працы? А як жа? Атрад дамавічкоў атрымаў заданне зрабіць чысціню і прыгажосць у пакоі Добраранка. З чаго пачынаем? З загадкі. Як з загадкі? Мы ж дамовіліся не адрывацца ад працы. Ці загадкі будуць пра дамавічкоў? Ты здагадаўся, Лесік? Загадкі будуць пра тое, без чаго сапраўднаму дамавічку не абысціся. Адгадваем разам! Сябры, як толькі здагадаецеся, гучна давайце адказ. Дамовіліся? Варвара, пачынай. Слухайце уважліва. Што за куст? Ці знаеш ты? Вунь расце каля пліты. Галавой расце уніз, сам сабе лісты падгрыз. У мяне ёсць адзін варыянт. Праўда? Ну, давай свой адказ, Лесік. Гэта венік. Ён і галавой уніз расце, і быццам куст, але без лістоў. Лесік, ты малайчына. Я загадала якраз венік. А я таксама хацела даць такі адказ, толькі не паспела. Можна і для мяне загадку? Добра, я загадак ведаю шмат. Толькі ты, Лесік, нават калі адказ будзеш ведаць, маўчы, добра? Добра, паспрабую. Слухайце мою наступную загадку. Сябры, вы мне, калі ласка, падказвайце. А загадка моя такая. Шатаўся, матаўся, пад ганкам схаваўся. Ну, што гэта? Дамавічок. Не, Касечка, у маёй загадкі другі адказ. Але і дамавічка я прымаю, ён таксама бегае, скача, а потым хуценька пад ганкам хаваецца. Вара, а можна сказаць, што я палову адказ дала? Ну, можна. А хто ж паспрабуе знайсці другую частку адгадкі? Я і ўсе нашы гледачы. Тады я паўтару. Шатаўся, матаўся, пад ганкам схаваўся. Вара, а гэта не можа быць таксама венік? Што? Можа. І ты, Лесік, зноў справіўся. Хачу заўважыць, што ён справіўся толькі напалову. Напалову, дык напалову. А зараз мы закасаем рукавы, возьмем венікі і трапкі і зробім наш пакойчык яшчэ больш прыгожым. Атрад дамавікоў да працы гатовы! А гледачам давайце пакажам цікавы мультфільм. Давайце. Любая праца ідзе хутчэй і весялей, калі праца за яе вялікай кампаніяй. А зараз, як і дамаўляліся, будзем глядзець нашу пошту. Давайце пачнём з электроннай, а пасля зробім вялікую выставу малюнкаў нашых гледачоў. Варвара, адкрый мне, калі ласка, камп'ютар. Калі ласка.
Так, сёння багаты ўраджай нашых электронных лістоў. Тут і малюнкаў много. І якое ж заданне так зацікавіла юных мастакоў? Не паверце, але так актыўна гледачы адгукнуліся на нашу просьбу намаляваць дамавых. О, вясёлы дамавічок у лапцях прыляцеў ад нашых добрых знаёмых, братоў Кур'яновічаў. Я лічу, што гэты дамавічок разам з Кірылам і Міраславам кожны дзень глядзіць наш добраранак. А Маша Шелухова з горада Рагачова намалявала дамавіка модніка. І праўда, у яго і прыгожы гальштук, і чубчык. А яшчэ моднік-дамавічок дапамагае Машы накрываць на стол. Паглядзіце, ён трымае паднос у руках. А Вікторыя Шупа з Дятлава даслала нам дамавічка прыгажуна з вусамі у васільковай кашулі. Ну, такога можна і на конкурс прыгажосці адпраўляць. Ага. Дзякую усім аўтарам электронных лістоў. А цяпер самы час да малюнкаў у канвертах пераходзіць. О, у кожным канверце і ліст, і малюнак, і не адзін. Гэта мы зараз і праверым. І пачнем вось гэтага пухнатага канверта. Так, ад каго ён? Ад Маргарыты Варабей з гарадскога пасёлка Рудзенск Пухавіцкага раёна Мінскай вобласці. Тут даволі вялікі ліст. Чытаем. Так, калі ласка. Добрай раніцы, паважаны добраранак. Мяне завуць Маргарыта Варабей. Жывем мы з нашай сям'ёй, мамай Марынай, татам Дзянісам, сястрычкай Васілінкай у гарадскім пасёлку Рудзенск Пухавіцкага раёна Мінскай вобласці. А я пачытаю далей. Вельмі любім глядзець вашу перадачу. Намалявалі для вас дамавікоў Бубу і Лялю, якія жывуць у нашай кватэры. Вельмі будзем удзячны, калі яны вам спадабаюцца, бо для нас яны лепшыя памочнікі і сябры. О, Дзяўчынка жадае нам поспехаў, цікавых гледачоў і прыгожых эмоцый. І хоць мне яшчэ толькі 5 гадкоў, піша Маргарыта, а сястры толькі 4, але я трошкі ўмею пісаць і дасылаю вам сваю усмешку і радасць. ой, дзяўчынкі, дзякуй за такі цёплы ліст. І мы таксама дорым вам свае усмешкі і цудоўны настрой. Лавіце! І вядома, у хуткім часе ўсе аўтары цікавых лістоў і малюнкаў таксама атрымаюць ад нас і часопіса «Рукзачок» невялікія падарункі. О, а гэты канверт адрасаваны мне. Трымай, Кася, калі ласка. Ён ад Ганначкі Радоўні, якая жыве ў Мазыры. Дзяўчынка намалявала 2 прыгожых дамавічкоў – Лілі і Кузю. Цікава, ці сябруюць гэтыя дамавічкі, ці дапамагаюць адзін аднаму? Напішы нам пра гэта, Ганначка. А яшчэ адзін ліст мы атрымалі ад Варвары Паплаўскай. Так, моя цёзка жыве ў Мінску. Яна намалявала дакладную копію дамавічка, які жыве ў яе кватэры. Гэта дамавёнка Аліса, і яна любіць збіраць крышталікі. Вось гэты дамавічок. Напэўна, Варвара з Алісай сяброўкі і вялікія модніцы. Ага. А яшчэ 2 малюнкі мы атрымалі ад Марыі Максімавай з Клічава. Маша намалявала 2 дамавічкоў. Адзін вясёлы гаспадар, які любіць наводзіць парадак у доме. А другі дамавічок – сімпатычная дзяўчынка з коскамі, якая любіць пячы смачныя піражкі. Яшчэ Маша напісала прыгожы ліст, у якім расказала, што любіць маляваць, спяваць, гуляць у баскетбол і хадзіць на розныя гурткі ў школе. Сёння ў нас вельмі вялікі ураджай цікавых малюнкаў. І самы час нагадаць усім, хто яшчэ не ведае, па якім адрасе можна дасылаць нам лісты з малюнкамі і адказамі на нашы пытанні і загадкі. 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка 9, праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электронным адрасам? Яго вы бачыце на экранах. А зараз самы час паглядзець мультфільм.
У мяне цудоўны. Раніца толькі пачалася, а мы і дамавічкамі паспелі пабыць, і столькі спраў зрабіць. А у мяне прапанова. Давайте сёння пастараемся зрабіць як мага больш добрых спраў. І як мага часцей гаварыць адзін аднаму ветлівыя словы. І як мага часцей усміхацца. Добрага ўсім дня! І не забудьцеся, што мы сустрэнемся заўтра зранку. У нашым добраранку! Будзе, як заўсёды, весела.